Охраненный фильм. Колькі фанатаў марла аб экранізацыі гэтай каманды, і гэта мара нарэшце збылася. Амаль усе самыя вядомыя і крутыя злодзеі коміксаў DC ў адным фільме. Гэтага я ніяк не мог прапусціць. Такую падзею можна параўнаць з «Мсціўцамі», толькі зусім наадварот. Рэжысёрам фільма выступіў ужо немалавядомы Дэвід Эйер, які ўжо меў вопыт у свеце коміксаў. І я бы сказаў, што ён дабіўся таго, чаго ўсе і чакалі. Своеасаблівая візуальная атмасфера, якая, можна сказаць, падкрэслівае комікснасць фільма. Безумоўна, выдатны каст. Фільм варты прагляду хаця б дзеля дуэта Джокера і Харлі Квін. О да, яна тая штучка. Колькі толькі актрыс не спрабавалася на яе ролю, але Марго Робі, па-мойму, выдатна з ёй справілася. І як жа не сказаць пра Уіла Сміта, які заўсёды ў сваім распараджэнні. Яго фірменны харызматычны пафігізм прыйшоўся яго герою якраз да рэчы. І гэты фільм не быў бы такім крутым без свайго саундтрэку. AC/DC, Rolling Stones, Black Sabbath заўсёды прыемна пачуць любімых выканаўцаў у кіно. Улічваючы няўдачу, якую пацярпеў фільм «Бэтмен супраць Супермена», гэта даволі вялікі крок для сусвету DC. І я думаю, гэты фільм пакуль што можна смела назваць адным з лепшых супергеройскіх фільмаў гэтага году. Я пастаўлю яму 8 колаў з 10. Усё ж такі не ўсе члены каманды да канца дапрацаваны, а ў цэлым фільм проста охраненны. Верагодна, што многія з вас такога агляду і чакалі. Але давайте ўсё ж зробім так. Фільм гаўно, шчырае гаўно, і я патлумачу чаму. Ведаеце такое пачуццё ў кінатэатры, калі пасля прагляду фільма у вас на языку застаўся паганы прысмак таго, што ў вас надзяўбалі, і забралі грошы за тое, што вы ўжо мільён разоў бачылі. І вам хутчэй хочацца пакінуць кіназалю ці застацца сядзець у коме фэйспалма. Такое пачуццё ў мяне і было пасля прагляду гэтага фільма. Атрад самазабойцаў. Я не фанат DC коміксаў і ніколі ім не быў, але нават назва фільма кажа сама з сябе. А ўлічваючы ўвесь піар, які накруцілі вакол яго, можна лёгка ўявіць, якія чаканні склаліся ва ўсіх, у тым ліку участкова і ў мяне, наконт гэтай карціны. І я асабліва ні на што не спадзяваўся, але ж галоўныя героі — гэта галоўныя зладзеі комікснага сусвету. Безумоўна, ад такой ідэі чакаеш чагосьці незвычайнага, а атрымоўваеш чарговы канвеерны высер. Але ж давайце ўсё па парадку. Сюжэт гэтага шэдэўру, хутчэй за ўсё, вам ужо вядомы. Урад пасля смерці Супермена вырашае стварыць спецатрад з тых, каму няма месца ў гэтым свеце. То бок самых адбітых, небяспечных і крывавых злачынцаў, каб яны абаранялі зямлю. Logical. Ініцыятыву аб гэтай ідэі выносіць жанчына па імені Аманда Уоллер. І давайте на секунду забудзем аб тым, што гэта фільм па супергеройскім коміксам, і падумаем, наколькі трэба быць тупым, каб арганізоўваць абарону зямлі з тых, хто звычайна змагаецца супраць яе арганізатараў. Ды і ўвогуле навошта? У іх ёсць Бэтмен, які па сутнасці перамог самога Супермена, і іншыя героі, якія павінны потым скласці лігу справядлівасці. Навошта ім лішняя рызыка? Гэта ж зладзеі, якія не маюць у сваіх інтарэсах змагацца за дабро. Але ладно, няхай, ідэя ёсць ідэя, і гэта коміксы. Сам атрад не такі ўжо і маленькі, і ў гэтым асноўны мінус усіх падобных фільмаў. Як у тых жа «Мсціўцах», вам проста накідваюць кучу розных невядомых герояў, і часта ў аўтараў не атрымоўваецца зрабіць так, каб нам цікава было на іх глядзець. У выпадку самазабойцаў галоўныя героі — гэта Харлі Квін і Дэдшот. Нават гэтага д'ябла мне было зусім не шкада. А пра астатніх я ўвогуле не кажу. Гэта азіятка са сваім мячом, які носіць душу яе мужа. Божа мой, ды каму на яе ўсё роўна? Яна сказала за ўвесь фільм літаральна пару фраз, а тут нам суюць драму пра яе мужа. Самы недарэчны герой з усіх. Навошта яе туды ўвогуле ўсунулі, каб жанчын было пабольш? Іншыя героі, як Крок ці Бумеранг, таксама нічога цікавага ў сабе не нясуць, а граюць па сутнасці ролю масоўкі. Здавалася б, Рик Флэг, адзіны тут добры хлопец і амаль галоўны герой, але на яго раскрыццё таксама часу было нешмат. Уіл Сміт, які грае тут Хэнкока, то бок Дэдшота, сапраўды робіць усё, што ад яго патрабуецца, жартуе і крута выглядае, як і Марго Робі. Але чамусьці Харлі Квін вырашыла не апранаць свой фірменны касцюм. Цікава чаму? Джокер. Джаред Лето, з якіх пор ты вырашыў, што з цябе атрымаецца круты кіназладзей? Сюжэт гэтага фільма настолькі просты і нецікавы, што тут нават няма чаго праспойлерыць. Акрамя гэтага, у ім занадта шмат узнікае пытанняў чаму. У асноўным гэта ўсё звязана з адным з герояў. Чарадзейка.
Калі складаць топ тупейшых злодзеяў у кіно, то яе можна адразу туды закідваць. Хаця нават гэтага яна не варта. Гэта проста чарговы пасрэдны злодзей, які патрэбны толькі для таго, каб было з кім біцца галоўным героем. Але галоўны мінус яе ў тым, што яна можа па сутнасці ўсё. З-за гэтага ўзнікае шмат пытанняў, чаму яна зрабіла менавіта так, а не гэтак. А патлумачыць гэта можна толькі тым, што яна проста тупая. І ўсё гэта мною пералічанае скапліваецца і выліваецца ў самую банальнейшую для супергеройскіх фільмаў канцоўку, дзе паўсюль лётаюць спецэфекты, камп'ютарная графіка б'ецца з іншай камп'ютарнай графікай, слоу-моушн, хэппі-энд і ўсе чакаюць сіквел. Скажыце самі, хіба вас ад гэтага яшчэ не вынятуе? Фільм абяцаў быць чымсьці новым, чымсьці арыгінальным, а атрымаўся чарговы трэш у прыгожым візуальным афармленні. Так, можа быць, я і прадузята стаўлюся да супергеройскага кіна, але нават калі адключыць мазгі і ўспрымаць гэта ўсё проста як фільм па коміксам, то тут усё роўна будзе занадта шмат недахопаў. Непрапрацаваныя героі, слабы сюжэт, гэты чарадзёўка і банальнейшы канец. Яны яшчэ ўмутрыліся ўставіць у фінальную бітву сюжэт з дачкой Дэдшота. Боже мой, як гэта было смешна. Канешне, большасць фанатаў будзе задаволеная, але ж яны нічога не бачаць, бо іхнія вочы загарадзілі грудзі Харлі Квін. Аўтары дзеля гэтага нават паахвяравалі яе кананічным касцюмам. І многія хваляць саундтрэк у фільме, але ж чорт возьми, гэта не заслуга фільма. Гэта заслуга тых, хто напісаў гэтыя песні. Аўтары проста ўзялі і скарысталіся гэтымі песнямі, каб падкупіць яшчэ і фанатаў іх выканаўцаў. Фредді, ты там мяне чуеш? Што бы ты сказаў, калі б даведаўся, што твою музыку ўстаўляюць у такія фільмы? Нават калі ўспрымаць гэты фільм як комікс, то так ці іначай гэта застаецца фільмам. Тут ёсць нейкія сюжэты, героі, нават цэлы кінасусвет, халера дзяры. Значыць, фільм нясе за ўсё гэта адказнасць, якім бы забаўляльным ён не быў. Калі бы я хацеў проста паглядзець на прыгожую карцінку, то я бы пайшоў 5D атракцыён. А ўлічваючы, што атрад самазабойцаў абяцаў быць чымсьці незвычайным, то становіцца яшчэ больш сумна. Хаця хутчэй смешна, я проста разумею, у якое нікчэмнае становішча загнаў сябе кінасусвет DC. Вось вам і вынік канвеернасці, аб якой я раней казаў. Мая яму адзнака 5 колаў з 10. Усё ж такі гэта не самае горшае, што магло быць, але чаканні не апраўдваюць сябе. І я вельмі не раю вам аддаваць на гэта грошы. Паверце, нічога асаблівага вы не прапусціце. Стаўце лайкі ці дызлайкі, падпісвайцеся на наш канал і давайце глядзець фільмы з уключанымі мазгамі.